Першы кілішак пілі адразу ж пры сустрэчы госця. І неважна, ранкам ці познім вечарам. Апошні падчас развітання. Таму чарку часам называлі стрэмянная, бо ля стрэмені. Але паміж першай і апошняй чаркамі часам мінаў не адзін дзень і змяшчаўся цэлы сусвет. Паспрабуем разабрацца. Мяне завуць Васіль Калач, і тут мы размаўляем пра шляхецкую культуру у розных яе аспектах. А сёння пагаварым пра тое, што і як піла наша шляхта. То бок пра знакаміты сармацкі культ моцнай галавы. Без алкаголю цяжка сабе ўявіць штодзённасць шляхціца. Непітушчы чалавек лічыўся крывадушным, яго наўпрост не разумелі. Калі не п'еш, ці п'еш мала, гаспадар мог пакрыўдзіцца. Гэта для манахаў, хаця і тыя былі розныя, а не для рыцараў. Жыццё кароткае, таму варта яго пражыць і весела. Гаспадар, як правіла, выязджаў сустракаць гасцей ажно да межаў сваіх уладанняў. І тут быў доўгі рытуал. Гасцей віталі, заводзілі, гаспадар піў з імі з аднаго куфля, калі піва ці віно, чаркамі, калі гарэлка. А гарэлка у гарачае лета халодзіць, узімку грэе. Заўжды яна добрая. За стол сядалі з пакрытай галавой, а шапкі здымалі, абвяшчаючы тосты. За здароўе найяснейшай рэчы паспалітай. Далей караля яго мосці, каралевы, біскупа і далей па статусе прысутных. Былі выключэнні. Калі вяселле ці імяніны, то за герояў свята. Тосты за сяброўства і добрую кампанію пакідалі на рэшту вечара. Часам пускалі келіх ці вялікі кубак праз увесь стол, каб з яго мог напіцца кожны, падліваючы па хадзе. Часам жа прамоўца тосту выпіваў, ды кідаў шкляны келіх за спіну, разбіваў. Прыпячатваў тост, каб здзейснілася. А бывала і аб галаву. Гетман Ян Карль Хаткевіч неяк разбіў сабе аб галаву келіх, які яму за сталом падаў кароль Жыгімонт Ваза, на што манарх прамовіў: «Пані гетман, не бій гэтай галавы, бо наша сіла на ёй трымаецца». Так во. Што пілі? Толькі не ваду. Лічылася, што вадой лёгка атруціцца, і гэта, дарэчы, не міт. Датычна ж алкаголю ёсць такая храналогія. Піва і мёд на залаты век дзяржавы. 16 стагоддзе. Медавуха нават адлівала золатам. Ад баторыя і праз усё 17 стагоддзе віно. А вось 18 стагоддзе, час сасаў, застой і ажно да скону Рэчы Паспалітай гэта ўжо пра гарэлку. Піва не было моцным. Зазвычай 2-3% алкаголю. Не такое, як сёння. Таму шляхціц за вечар мог падцягнуць пару дзесяткаў куфляў. За год бывала за 1000 літраў. Піць маглі ад сняданку да абеду, ад абеду да падушкі. Кожны ўласнік маёнтку мог сам зварыць сабе піва. Мелі бровары і манахі розных ордэнаў. А калі хочаш штось цікавейшае, вось табе, калі ласачка, брытанскае моцнае ў бочках з Лондану. Пітны мёд, ён памацней. Пітны мёд мог быць моцнасцю 10%, 12, 14. Да таго ж трэба памятаць, што пітны мёд і медавуха – гэта розныя рэчы. Пітны мёд – высакародны напой. Гэта наш мясцовы брэнд, і лічыцца, што на кракаўскі двор яго прывёз Ягайла, чым здзівіў будучую жонку Ядзвігу. Яна здзівілася: а што ж гэта за піва такое? Быў яшчэ дубняк. Пітны мёд вытрыманы ў дубовай бочцы. Крупнік – аналаг пуншу. З ім былі цікавыя фаер-шоу. Гаспадыня падпальвала, а госці па камандзе задзьмувалі. Старка, напой багоў, наш віскі. Гэта на асаблівую нагоду. Працэс вытрымкі ў дубовых бочках займаў шмат гадоў. Таму пілі на паўнагоддзе дзіцяці ці на вяселле з шацункам. Калі ў 1576 годзе Стэфана Баторыя выбралі каралём Рэчы Паспалітай,
ён прывёз з сабой з Вугоршчыны не толькі 1200 вершнікаў, але і пару бочак такайскага віна. І паколькі Баторый яшчэ пры жыцці стаў легендай і эталонам рыцара, мода на такайскае віно стала паўсядзённай. Пі і будзеш такі самы. Кажуць, алкаголь і звёў Баторыя ў магілу, але гэта ўжо байкі. Жыгімонт Ваза не быў заўважаны ў алкагалізме, але віном не грэбаваў. За яго панаваннем асартымент вінаў пашырыўся. Такайскія, мараўскія, святаюрскія, моцныя канарскія і гэтак далей. Для кожнага з'явіўся свой знак у выглядзе вянка. А вось Ян Сабескі увёў моду на французскія віны. Аўстрыйскія ды рэйнскія. Ну і, вядома, шампанскае. Яно як салют асацыявалася з вайсковымі перамогамі, найперш з бітвай пад Венай. Мясцовая назва шампанскага шумлівая, бо шуміць. Яго першым і пачалі падрабляць, бо дарагое. Найпрасцей пусціць бурбалкі ў рэйнскае віно. Шампанскае спрабавалі рабіць нават з хлебных сухароў ці бярозавага соку. Шуміць жа выдатна. А там пасля балела галава, і не хачу нават думаць. Агулам жа топ-ліст вінаў на 1733 год выглядаў так. Першае месца – Такай. Другое – рэйнскае віно. Трэцяе – Францыя, бардо ці шампанскае. Пасля – Іспанія ці мацаваныя салодкія гатункі з Кіпру. Ну і на апошнім – малдаўскае. Час ідзе, але некаторыя рэчы застаюцца нязменнымі. Гарэлка або гарэлае віно ў нас з'явілася ў 15 стагоддзі. Скажам, Ваўкавыск у 1507 годзе разам з магдыбургскім правам атрымаў дазвол на выраб гарэлага віна. Доўгі час гарэлку не падавалі да стала часта. Успрымалі як лек, сродак на добры сон ці апетыт. А калі пілі, то саладзілі ці прыпраўлялі, каб была падобнай да пазнейшых лікёраў. Катастрофа надышла на мяжы 17 і 18 стагоддзяў. Спачатку ў Еўропе упалі кошты на збожжа, асноўны экспартны тавар Рэчы Паспалітай. Пасля Расія выйшла на Балтыку і пачала экспартаваць сваё таннае збожжа. А куды падзець збожжа? Правільна, гнаць. З таго часу замежныя падарожнікі фіксуюць асаблівасць рэгіёну. Дваране тут, маўляў, возяць з сабой гарэлку ды п'юць штогадзіны. А першы кілішак ці шкляніцу на сняданак. Наогул, каб шляхціцу, што сказаў, што да 12 ці 13 ненармальныя людзі п'юць, ты бы галосна рассмяяўся. Тады ж корчмы сталі абавязковым элементам ландшафту. Там пілі ў асноўным сяляне, ды розная галота. Для дробнай шляхты карчма замяняла клуб, сойм і біржу. Паважаная шляхта піла дома ці ў гасцях. А калі панове ў добрай кампаніі выязджалі ў падарожжа ці на шпацыр, заходзілі, вядома, выпіць, пагуляць, ды косці кінуць, ды пашукаць прыгодаў. З чаго пілі? Тут залежыць ад статусу. Матэрыял ад керамікі да срэбра і золата. Срэбная чарка, асабліва з гербам, была асабістым гонарам шляхціча. Была такая сармацкая трыяда. Срэбная чарка, срэбная лыжка і шабля з пасрэбнымі элементамі. Такія рэчы цаніліся і перадаваліся па спадчыне. Былі вялікія кубкі для віна, якія за сталом перадавалі з рук у рукі. Раструхан – гэта вялікі келіх з накрыўкай. Куфаль мог быць розных памераў, рознага матэрыялу, часам з накрыўкамі. Посуд з олава часам называўся цына. Можна ў дарогу ўзяць, бо не б'ецца. У 18 стагоддзі надышоў пералом і фамільнае срэбра пачалі замяняць крохкім шклом. У выніку паўсталі сапраўдныя творы мастацтва. Толькі зірніце на прадукцыю радзівілаўскіх гутаў у налібоках ды ў рэччы. Графіны, штофы, бакалы, келіхі, куляўкі. Дарэчы, куляўкі нельга было паставіць на стол. Толькі кульнуць і пакласці. І на ўсім гэтым не толькі гербы і барочныя арнаменты, але і сюжэты, як тут, напрыклад, прыручаны мядзведзь на ланцугу. Карацей, гэта вам не Ікея.
Паводле папулярнай версіі, адным з першых папулярызатараў кавы ва ўсёй Еўропе быў Ежы Кульчыцкі, жаўнер і шпіён Яна Сабескага, які праславіўся ў войнах з туркамі. За заслугі атрымаў права выбраць сабе 300 мяхоў кававага зерня. Дзядзька быў здольны, таму адкрыў у Вене дом пад блакітнай бутэлькай, першую кавярню. Ён жа і пачаў эксперыменты. Дадаваў мёд ці малако, каб зняць горыч. Так, на сталах шляхты з'явіліся кафейнікі, імбрычкі да чакуляды, а да іх парцалянавыя філіжанкі, лыжачкі, цукарніцы і гэтак далей. І мэбля, столікі пад каву. Пачалася новая эпоха. Першыя кафеінгаўзы, кавярні. Кава сведчыла пра высокі стандарт жыцця, бо была не таннай. Таму менш заможныя замянялі зерне палёнай фасоляй, бабамі ды нават букавымі гарэхамі. А гарбата, дарэчы, не была ў нас дужа папулярнай. Лічылася хутчэй лекавым напоем. Хербаце. Але і яна хутка стала часткай культуры, а ў шляхецкіх крэдэнсах з'явіліся адмысловыя скрыначкі пад розныя гатункі, імбрыкі ды імбрычкі для запарвання. А чаго тут у мяне няма? Як думаеце, а? Самавару. Бо гэта акурат не нашая традыцыя, а звычай, які да нас прыйшоў куды пазней з усходу. Не варта думаць, што шляхта толькі тым і займалася, што піла нон-стоп. Былі рэлігійныя пасты, час дэтоксу. Была рэгулярная фізічная нагрузка, паляванне, фехтаванне, конныя аб'езды валоданняў. Усё добра ў меру. Умееш працаваць, умей і адпачываць. Гэта і была сармацкая раўнавага. Інь ды янь. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты чалом б'ю. Пра тое, што вам асабліва цікава было б пачуць у наступных выпусках, пішыце ў каментарах. Гонар і годнасць!